7 кастрычніка панядзелак. Вітаю. Гэта Белсадзум і Сергей Пацасонны. Ужо праз момант да мяне далучацца госці. Абмяркуем істотныя тэмы. І вось што сёння. Расійскія дроны зноў у паветранай прасторы Беларусі. Адзін з іх нават у прыблізна той жа час, калі самалёт Лукашэнкі стартаваў у кірунку Расіі. Не страшна? Прэм'ер Словаччыны не хоча Украіны ў НАТО і кажа пра кропку выйсця да Трэцяй сусветнай вайны. Тым часам Расія абстрэльвае украінскія тэрыторыі. Прапанова, ад якой нельга адмовіцца. Кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Круты прапануе зрабіць 2025 год годам беларускай мовы, у што гуляе ўлада, якая знішчае нацыянальнае. Расійскія дроны ізноў у беларускім небе. Сённяшняй ноччу, прынамсі, 4. Першы інцыдэнт адбыўся каля Хойнікаў у 23:37 напярэдадні. Затым яшчэ 2 дроны праніклі ў паветраную прастору Беларусі пасля поўначы, а апошні заляцеў о 8:35 раніцы. Цікавостка, акурат прыблізна ў той самы час, калі ў нацыянальным аэрапорце Менск рыхтавалі самалёт Александра Лукашэнкі для вылета ў Расію на святкаванне дня нараджэння Владзіміра Пуціна ды на сустрэчу кіраўнікоў краінаў СНД. Расійскія дроны ў беларускім небе ніяк не паўплывалі на вылет дыктатара. Гэта далёка не першы выпадак залёту шахедаў у Беларусь. На мінулым тыдні адзін з такіх дронаў выбухнуў у Калінкавічах. Тады абышлося без ахвяраў. Праўда, КДБшнікі хутка знайшлі вінаватую. Затрымалі жыхарку, чыя камера назірання зафіксавала падзенне беспілотніка. Сам Лукашенка каментаваў гэтыя залёты ў сваёй звыклай манеры, але заявіў, што гэта не ягоная праблема, а клопат ягонай службы аховы. Імавернае ж збіццё беспілотнікамі свайго верталёта узурпатар тады назваў аб'яўленнем Беларусі вайны. І ўжо цяпер спадарства на відэасувязі Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы. Вітаю вас. Добрый день. Спадару Вадзім, прынамсі 4 чарговыя дроны ў паветранай прасторы Беларусі сённяшняй ноччу. Агулам за 2 апошнія з паловай месяцы каля 50 разоў гэтыя дроны прыляталі ў беларускае неба. Узнікае ўвогуле пытанне, гэта шмат, гэта не шмат, і пытанне бяспекі, наколькі гэта бяспечна для беларусаў сёння? Наколькі я разумею, гаворка вядзецца пра расійскія дроны типу «Шахед». Я нагадаю нашим гледачам, што гэты дрон мае боегаловку в некалькі десяткаў выбухоўкі, кілаграм. І ён, безумоўна, уяўляе сабой небяспеку, так як пры траплянні такого дрона, ну, напрыклад, в 5-павярховы будынак, там можа абрынуцца цэлы пад'езд, ці нават 2 пад'езда. Гэта все подыхі вайны. Гэта подых вайны, які, на жаль, набліжаецца да Беларусі. Мы бачым, з кожным месяцам гэта інтэнсіўнасць узрастае. І да гэтага прывяла да безглуздая і авантурная палітыка Лукашэнкі, які фактычна вцягнуўся ў гэты канфлікт разам з Пуцінам. Уласна, тое, што ёсць такая небяспека, на мінулым тыдні дрон літаральна упаў у вялікай беспасярэдняй блізкасці да жылых дамоў у Калінкавічах. Пры гэтым сілавікі прыбеглі і затрымалі жанчыну, на хаце якой камера відэаназірання гэта ўсё здымала. Але было вельмі блізка, і па сутнасці, каб упаў гэты дрон на нейкі дом, то магла б здарыцца трагедыя. Так, безумоўна, і мы спрэс гэта бачым в Украіну, наступствы прылётаў дронаў і ракет расійскіх. Таму гэта небяспечна для грамадзянскага насельніцтва, тым больш я разумею, што рэжым ніякім чынам і не папераджае пра такую небяспеку. Ну, нават не заўжды уключаецца сігнал паветранай трывогі. Пры гэтым Александр Лукашенко выйшаў перад прапагандыстамі і так гэта зухавата хваліцца. Кажа, што спазніўся са сваім верталётам, нізка ляцеў на ім, бо
вось гэтыя дроны лятаюць, то трэба было пачакаць. Гэта што, гульня на публіку ці сапраўды яму нешта можа пагражаць? Я думаю, каб яму дапавялі, што ў паветры сапраўды знаходзяцца дроны побач з верталётам, то ён бы наогул нікуды не ўзлетаў. Та, безумоўна, это ж ставіцца да яго слоў сур'ёзна. Ён, ведаеце, такі прыклад, калі ён з гэтым аўтаматам без ражкоў пытаўся напалохаць свой уласны народ у 20-м годзе. Калі нешта тычыцца ён і вайсковай сферы, ну, я ведаю камічныя з гісторыі з яго яшчэ тэрміновай службы, калі ён памежнікам служыў. Мне проста распавядалі людзі, якія побач з ім тады служылі. І ну, мы бачым, што чалавек проста не спыняецца. Зрэшты, сёння акурат у той самы час адзін з дронаў знаходзіўся ў паветранай прасторы Беларусі, калі самалёт Александра Лукашэнкі рыхтаваўся да вылету ў Расею на дзень народзінаў Пуціна. Чаму гэта не было ўзята пад увагу? Ёсць некалькі версій, як наогул гэтыя дроны залетаюць в Беларусь. І мы можам толькі здагадвацца на праўдзівай версіі. Ну, на сённяшні час, што можна дакладна канстатаваць, гэта наступствы вайны, гэта наступствы атакі Расіі, ці ёсць у іх на мэце, каб яны адмыслова залеталі в Беларусі, можа быць і такое, таму што мы ж бачым, адзін дрон пералецеў всю Беларусь і упаў у Латвіі. Дарэчы, з-за гэтага латвійцы зараз узмацнілі супрацьпаветраную абарону па сваіх межах з Беларусю, в Латгаліі. Некаторыя эксперты кажуць, што это можа быць дзень украінскіх сродкаў радыёэлектроннай барацьбы. Ну, я дакладна не магу сказаць, якая з гэтых версій праўдзівая. Мне здаецца, найбольш верагодна, што в гэтых дронах адразу закладзены такі палётны маршрут, і яны ідуць на Беларусь. Уже з якой мэтай? Каб потым быў там умоўны ў рэжымах казус белі у дачыненні да Ўкраіны, ці, можа быць, яны такім чынам неяк выпускаюць такую дымавую завесу, што, глядзіце, Пуцін і Лукашенко неузгоднена ведуць гэтыя баявыя дзеянні, і як бы у Лукашэнкі, што пашыралась поле для манёвра з Захадам. Ну, тут можна толькі спекуляваць на гэту тему, тому што дакладна мы, можа, даведаемся пасля сканчэння баявых дзеянняў. Пры гэтым, калі Александр Лукашенко, так, скажем, запрашае збіць ягоны верталёт, так, кажа пра тое, што калі саб'еце, то гэта вайна, пры гэтым называе дроны украінскімі, то чаму гэтым ніхто не скарыстаецца? Ну, гэта пытанне да тых сілаў, якія умоўна гэта пачуюць і могуць скарыстацца. Все гэта да пары да часу, можа, нейкі мае элемент жарту, да тых пор, калі пачынаюцца сапраўдныя баявыя дзеянні. І, ну, пакуль што я магу засведчыць, што на 24 год, параўнанне з 22 годам, кардынальна Украіна мяняе свае падыходы і мяняе сваю стратэгію, тактыку вядзення вайны. Мы бачым перенесенне баявых дзеянняў на тэрыторыю краіны-агрэсара. Я думаю, што Украіна готова на любыя дзеянні в абарону сваёй незалежнасці і суверэнітэта. І я б так на месцы диктатора зухвала сабе не вёл. Еще раз нагадаю, Украине на сённяшні час уже ёсць чым адказаць, і мы бачым, насколькі далёка вглуб б'е украінская зброя, вглуб Расіі. Ці гэта азначае, што Украіна зменіць тактыку ў стасунку да Лукашэнкі таксама? Буквально 2 дні таму назад на Віленскім форуме, я нагадаю, депутат ад «Слугі народа», гэта правячая зараз партія в Україні, сказаў такі цікавы спіч, што, магчыма, Україні трэба падумаць над аперацыямі, да якіх агрэсар проста не гатовы. А так як была названа в тым ліку і тэрыторыя Беларусі, і было параўнанне з курскай аперацыяй, якая даволі удала, на думку военных экспертаў і кіраўніцтва Украіны.
Пасля гэтага Дмітрый Медведзеў сказаў, што можа варта падумаць дазволіць выкарыстанне расійскай ядравай зброі па Кіеву з тэрыторыі Беларусі. Ну, Медведзева уже неаднаразова гэтыя пагрозы выкарыстання ядернай зброі ідуць. Яны гавораць увесь час пра нейкія чырвоныя лініі, але мы бачым, што трэці месяц ідзе курская аперацыя, і украінскія войскі знаходзяцца на тэрыторыі Расіі. Дзе іхныя чырвоныя лініі, ну, незразумела. Таму як бы я не быў бы такім упэўнены з боку беларускага дыктатара. Яшчэ раз нагадваю, зараз уже не 22-й год. Украіны узмацняецца і армія, і сродкі ўражання. То бок, напрыканцы нашай размовы, лепш Лукашэнку не лётаць верталётам? Ну, хай ім пераймаецца яго бяспекай, там, уласна, служба бяспекі. Яна, наколькі я ведаю, шматлікая. Для беларускага народа, я думаю, каб ён далётаўся, это было бы нацыянальнае свята. Дзякую вам за гэтую размову. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў абароне і нацыянальнай бяспецы на відэасувязі. Дзякуй вам. Усё, што трэба ведаць пра цынізм. Кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Крутой прапанаваў зрабіць 2025 годам беларускай мовы. Прапанова прагучала на фоне таго, што усяго каля 10% школьнікаў у краіне вучацца па-беларуску, а сам Лукашенко за апошнія 30 гадоў зрабіў усё, каб выцесніць родную мову сістэмы адукацыі. Крутой згадаў, што сам вучыўся па-беларуску да 4 класа і падкрэсліў рост цікавасці да навучання на роднай мове сярод насельніцтва. Паводле чыноўніка, усё больш беларусаў выбіраюць школы, дзе выкладанне вядзецца толькі па-беларуску. Крутой адзначыў, што супольна з міністрам адукацыі абмяркоўваюцца спосабы падтрымаць такія навучальныя установы і зрабіць іх больш заўважнымі. Господарства, ўжо цяпер на відэасувязі Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі, лідар народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Вітаю, спадар Павел. Добрый вечер, вітаю. Спадару Павел, таксама пытанне як да палітыка, які карыстаўся паўсюль беларускай мовай, карыстаецца беларускай мовай, і да былога міністра культуры. Кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Крутой прапануе зрабіць 25 год годам беларускай мовы. І зноў, канешне, скажуць, што нам змагарам не дагадзіць, але неяк не да радасці. Ну, першае, сам факт таго, што ён кажа пра неабходнасць аб'яўлення года беларускай мовы на рускай мове, это уже сведчанне шмат чаго. Ну, ты калі ж ты выступаеш за беларускую, расказваеш, як ты вучыўся на беларускай мове, ну так кажы гэта па-беларуску. Але тут слабо, бо публічна выйсці. Я памятаю такія прыклады, калі людзі нават у прыватных размовах карысталіся беларускай мовай, але выходзілі на публічную прастору, інтэрв'ю тэлеканалам, пераходзілі на рускую мову. А чаму? Таму што заўсёды была перасцярога. Усюды была такое, як бы, апаска, што Лукашенко за гэта можа пакараць, што гэта будзе дрэнна ўспрынята. Калі мы кажам пра дзяржаўны апарат, то дзяржаўны апарат карыстаўся беларускай мовай мінімальна, калі практычна не да нуля можна звесці гэты працэнт, толькі сфера культуры, якая карысталася больш-менш беларускай мовы. Я спадзяюся, што яшчэ на рэгіянальным узроўні яна дзе-нідзе захавалася. У іншых міністэрствах, нават у міністэрстве адукацыі практычна не было беларускай мовы. У міністэрстве замежных спраў перапіска вялася на беларускай мове, дыпламатычная перапіска з пасольствамі. Ну, напрыклад, калі пасольства Польшчы пісала на беларускай мове ці Злучаных Штатаў Амерыкі, ну, гэта лічылася ўжо такім дурным тонам не накіраваць у адказ ноту на беларускай мове. Я ўзгадую нават свае асабістыя гісторыі. Калі я пачаў працаваць прэс-сакратаром МЗС, у мяне адбылася такая жорсткая гутарка з прэс-сакратаром Лукашэнкі Барысевічам, які сказаў, што вы себе позволяеце выгаріць на брифінгах на беларускай мове, звяртаецеся да журналістаў. Вы павінны размаўляць толькі на рускай, бо яны не зразумеюць. Я кажу, все залежыць таго, якая інфармацыя. Зразумеюць, калі было патрэбна. Я нават некалькі разоў спрабаваў звольніцца з гэтага факту. Нават Латыпа у мяне тады моцна падтрымаў за беларускую мову. Это як станоўчы момант. Тыдзень я прапрацаваў міністрам культуры, і Петкевіч праініцыявала мой выклік на Макея з Віцебска, са славянскага базара, калі я сказаў, што трэба пачынаць з беларускага вершу.
Польшу, адкрыццё славянскага базара. І я памятаю гэту жорсткую просто сварку, спрэчку, якая адбылася ў прыёмнай Макея паміж мной і ёю. Вы не понимаете политику президента, вы насаждаете национализм в нашей стране. Вось, разумеете, гэта быў выклік, да? гэта было даволі складана, калі мне нават адзін з віцэ-прэм'ераў сказаў, паказаўшы наверх, і кажа: вось пакуль ён не пачне размаўляць, я вам не раю размаўляць на беларускай мове. Спадар Павел, у такой сітуацыі пра што гаворыць Крутой увогуле тады? Што гэта? Гульня на публіку, гэта нейкі цынізм, ці гэта спроба можа і абвесціць гэты год сапраўды годам беларускай мовы, каб потым, не ведаю, на міжнародным узроўні дзесьці паказваць, што вось мы, маўляў, беларускую мову ніяк не прыцясняем у краіне? Гэта перадвыбарчы піар. Я думаю, што яны так як бы спрабуюць паглядзець на рэакцыю, і Лукашенко гэта агучыць, конечно, не ў стане, таму ён выкарыстоўвае рупар Крутога. Перадвыбарчы піар, каб загуляць з нацыянальна арыентаваную часткаю беларускага грамадства, беларускай інтэлігенцыі. Але тут не гуляць трэба, тут патрэбны дакладныя сістэмныя дзеянні. Гэта звязана з аднаўленнем усіх беларускіх арганізацый, якія знішчылі на працягу дзесяцігоддзяў і апошнія 4 гады асабліва, бо гэта дзяржаўная мэтанакіраваная палітыка, якую ажыццяўляе Лукашенко па знішчэнні беларускасці ў Беларусі, беларускай мовы, беларускай культуры, беларускай гісторыі, усяго нацыянальнага, што ёсць. Гэта той чалавек, які не разумее, што дзяржава павінна будавацца на мове, на культуры, на гісторыі, на нацыянальных падмурках, бо такая дзяржава не будзе існаваць. Я памятаю з ім размову, калі ён мне сказаў: ну, вы ведаеце, вось вы размаўляеце па-беларуску, я як бы гэта высока цаню, гэта важна. Вось я б таксама размаўляў па-беларуску, але колькі б каштаваў бы газ і нафта бы тады для Беларусі. І ў гэты момант мне прыйшла думка, я сидзеў на яго, глядзеў, думаю, ну ясна, то есть мы прадамо беларускую мову сёння за нафту на газ, за газ, а заўтра мы што прададзім? Дзяржаву? Так вось ён сёння прадае гэтую дзяржаву, разумееце? Вось неразумення ўвогуле падстаў існавання дзяржаўнасці у гэтага чалавека. Таму яны могуць з гэтай піар-акцыі пачынаць, але гэта будзе так, ну вот пшык, просто пшык, вонкавый. Выглядае гэта сапраўды слабавата на тле таго, што адбываецца. Нагадаю гаспадарству, што каля 10% беларускіх школьнікаў навучаецца па-беларуску. Вось і ўся праўда, што трэба ведаць пра беларускую мову і стаўленне дзяржавы да гэтай мовы. Дзякую спадару Павел за гэты каментар. Павел Латушка на відэасувязі. Дзякую вам. Нобелеўскі тыдзень распачаты, і Нобелеўскую прэмію па фізіялогіі і медыцыне за 2024 год атрымалі амерыканскія навукоўцы Віктор Эмброс і Гэри Раукан. Узнагарода прысуджаная за іх значнае адкрыццё мікра-РНК. Паводле заявы Нобелеўскага камітэту, гэтае адкрыццё фундаментальнага прынцыпу, які рэгулюе актыўнасць генаў, можа прывесці да новых метадаў лячэння розных захворванняў. Пра іншыя падзеі ў Беларусі і свеце у нашым аглядзе. Гадавіна трагічнага нападу Хамасу на Ізраіль. Тэрарысты забілі каля 1200 асобаў, а больш за 250 узялі ў закладнікі. У адказ афіцыйны Іерусалім распачаў ваенную аперацыю супраць тэрарыстаў. Аднак, паводле Міністэрства аховы здароўя сектару Газа, ад атак Ізраілю загінулі каля 42 тысяч палестынцаў, сярод якіх значная колькасць жанчын і дзяцей. Хамас і Хізбула прызнаюцца тэрарыстычнымі арганізацыямі ў ЗША ды іншых краінах. Супрацьстаянне не спыняецца цягам года. Да канфлікту далучыліся Ліван і Іран. Палітычнаму вязню Юрыю Зянковічу, фігуранту гэтак званай справы змоўцаў, дадалі яшчэ 2 гады пазбаўлення волі. Цытата: «За зацята непадпарадкаванне адміністрацыі турмы. Цяпер яго утрымліваюць у СІЗА КДБ, дзе мужчына перабываў ужо некалькі месяцаў. Зянковіч правёў у зняволенні амаль 3,5 гады. За гэты час яго тройчы судзілі паводле крымінальных артыкулаў. Агулам яму прызначылі 13 гадоў калоніі за змову з мэтаю захапіць уладу, стварыць экстрэмісцкае фармаванне, публічныя заклікі захапіць уладу і распальванне сацыяльнай варожасці.
У Мінску на вуліцы Скрипнікава 47 узнік пажар у гандлёвым цэнтры, які яшчэ будуецца. На запісах, што з'явіліся ў мясцовых чатах, відаць моцнае задымленне. Відавочцы паведамляюць, што дым ахапіў усю ваколіцу, у тым ліку раён Сухарава. Прычыны пажару высвятляюцца. У судзе Ленінскага раёну Берасця пачаўся працэс над 3 жыхарамі гораду за, цытата, грубае парушэнне парадку ў 2020 годзе. На лаве падсудных Сергей Нечыпарук, Александр Клімашевіч і Яўген Бычко. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Вядома, што мужчыну жорстка затрымалі на трасе М1 у ліпені. Яго спынілі супрацоўнікі ДАІ, а потым затрымалі сілавікі. Прэм'ер Словаччыны Роберт Фіца кажа, што не дапусціць Украіны ў НАТО і бачыць у гэтым пагрозу трэцяй сусветнай вайны. Палітык нават кажа пра планы наведаць Маскву. А тым часам уначы расійскія войскі здзейснілі чарговую масаваную атаку Украіны. Акупанты выкарысталі ракеты «Іскандер-М», «Кінжалы», XA-59, а таксама ударныя дроны. Сілам ЗСУ удалося збіць прынамсі 2 ракеты «Кінжал» і 32 беспілотнікі. Вядома, што адзін з «Кінжалаў» трапіў у раёне вайсковага аэрадрому ў Хмельніцкай вобласці. У Киеве обломки збитых ракетаў упалі ў некалькіх раёнах, што прывяло да нязначных разбурэнняў і пажару ў прыватным гаражы. Паводле мэра украінскай сталіцы Віталія Клічко, адпаведныя службы працавалі на месцах падзення абломкаў, а тым часам збройныя сілы Украіны атакавалі дронамі акупаваную Феадосію. У выніку налётаў там загарэлася найбуйнейшая нафтабаза Крыму. Акупацыйныя ўлады ўвялі рэжым тэхнагеннай надзвычайнай сітуацыі. Пацярпелых паводле іх няма. І ўжо цяпер палітолог Яўген Магда з Украіны на відэасувязі. Вітаю, спадару Яўген. Прывітанне. Адбываецца сустрэча ў Закарпатці прэм'ераў Словаччыны Роберта Фіца і таксама Украіны Дзяніса Шмыгаля. Гэта ўсё вельмі цікава, тым больш, што Фіца казаў пра тое, што Украіны не бачыць у НАТО, бо гэта можа прывесці да трэцяй сусветнай вайны. І пры гэтым збіраецца таксама ў Маскву. Чарговы такі чалавек, які будзе размаўляць паміж Кієвам і Масквой? Я думаю, що ні. Я думаю, що Братислава зараз відстоює насамперед власні інтереси. Це транзит нафти і газу українською територією до себе. І якщо Угорщина, скажімо, транзит нафти вже на себе перевела, то на угорську компанію МОЛ, то, очевидно, Словаччина намагається знайти якусь спільну мову з Києвом. Але є ще одна відмінність. Словацькі компанії виконують низку замовлень для Збройних сил України, на відміну від Угорщини, яка дистанціювалася взагалі від допомоги військовій Україні і, більше того, ставить палки в колеса там, де це можливо. Тому я думаю, що Фіцо, насправді, який одужав вже після весняного замаху на нього, він буде відігравати таку роль, де буде прагнути, я думаю, бути не так модератором, тому що, чи якимось посередником, тому що все-таки Словаччина має надто слабку економіку, щоб грати якусь власну роль. Але те, що тенденції в Центральній Європі для України не надто сприятливі, це правда. Таксама тут вельмі істотны момант у гэтай сітуацыі, калі з'яўляюцца ўсё больш краінаў, якія гатовыя размаўляць больш з Крамлём, чым з Кіевам. Пытанне пра мірны план, бо гаворка ішла пра тое, каб даць Украіне гаранты бяспекі. А якія гэта могуць быць гаранты бяспекі, калі не прыняць Украіну ў НАТО, а славацкі прэм'ер Роберт Фіца кажа адкрыта на сустрэчы са Шмыгалём: «Я стаўлюся холодно до членства України у НАТО». Чесно кажучи, мені прикро, що країни Заходу не усвідомлюють того, ким є Путін і якою є ідеологія нинішньої Росії. Тобто вони не роблять висновків з подій, які відбулись 86 років тому, коли спочатку здали
Чехословаччину в Мюнхені, а потім розпалили Другу світову війну. Тобто те, що відбувається на сьогоднішній момент, Польщі ж теж давали гарантії безпеки, правда? І Франція, і Британія, і вони почали так звану дивну війну на Західному фронті, яка не призвела до подальших дій. Я думаю, що тут є кілька факторів. З одного боку, Західний світ має зрозуміти природу Росії, а з іншого боку, Україна, яка стала жертвою агресії, але попри прогнози не лише витримала удар, а продовжує свою боротьбу, вона має ініціювати розчленування Росії, демонтаж Росії. Без цього жодна країна в Європі не буде почуватися вільно. Мені і спокійно. Мені це абсолютно зрозуміло. Тобто навіть припинення війни з Україною, воно не зупинить агресивні настрої в російському суспільстві, яке відповідним чином накручено. Це реальний факт, і на нього треба відповідним чином реагувати. Уласна гаранты бяспекі хіба павінны былі спрацаваць яшчэ ў 2014 годзе, калі Расія акупавала Крым, і гэтыя дамовы таксама былі падпісаныя, і яны таксама не запрацавалі. Паводзіны захаду ў гэтай сітуацыі, мякка кажучы, здзіўляюць. Напрыклад, таксама з'явілася інфармацыя ад журналіста The Times, які спасылаецца на словы польскага міністра замежных справаў Радослава Сікорскага, кажа пра тое, што мы павінны збіваць ракеты, якія ляцяць з Расіі, але НАТО не дазваляе гэтага рабіць. Чаму? Цього не дозволяють робити Сполучені Штати. Це секрет Полішинеля, секрет, який відомий всім. Сполучені Штати стоять на напрямі недопущення ескалації. І вони не хочуть ескалації з Росією. У всякому разі, це стосується нинішньої адміністрації Джо Байдена. І я не думаю, що в разі приходу до влади Камали Гарріс ситуація кардинально зміниться. Хоча маємо розуміти, що заяви кандидатів в президенти і дії президентів – це різні речі. І я вважаю, що Україна в цій ситуації, вона має робити ставку не на якісь аргументи щодо закликів до наших партнерів, але говорити насамперед про зміни всередині держави. Тобто ми маємо показати, що ми зміцнюємося. Ми маємо показати, що ми стаємо сильнішими, що у нас більший потенціал опору. І тоді нам буде, я думаю, легше говорити з нашими партнерами, ніж ми просто будемо робити ставку на емоції та підвищений голос. Спадар Євген, але для того, каб размаўляць пра гэтыя аргументы, спачатку трэба таксама мець вынікі на фронте, а як пакуль мы бачым гэтую пазіцыйную вайну і таксама страты чарговых і чарговых тэрыторыяў, і вялікая тэрыторыя Украіны знаходзіцца пад акупацыяй. Так, приблизно чверть території України знаходиться під окупацією, це правда. Але разом з тим, правда і те, що українські війська – це перші в цьому тисячолітті, ті, хто зайшов на територію Росії, попри те, що Росія є ядерною державою, і вже 2 місяці, відповідно, там достатньо активно діє. Це теж факт. І це факт, який Україна має просувати в діалозі зі своїми західними партнерами. Не в питанні обміну територіями гіпотетичного. Я противник цього. Я вважаю, що з Росією не можна мінятися, бо вона має значний багатостолітній досвід різних оборудок, афер, і вона легко переграє, в принципі, багато кого. Але просто ми маємо показувати, що не такою є страшна Росія, як багато західних політиків собі її являють. Галоўнае, каб пачулі гэта ў рэшце рэшт заходнія партнёры, якія такое ўражанне ўжо рыхтуюцца да вайны на ўласнай тэрыторыі. Дзякую за гэтую размову. Палітолог з Украіны Євген Магда, гаспадарства маім і вашым госцям. Дзякую. Дзякую, што засталіся да канца. Гэта быў Белсат Зум. А працаваў для вас Сергей Пацасонны. Зычу добрага вечара. Да сустрэчы.